Пешаць дэмакратычныя перамены ў Беларусі. Гэтае пытанне Святлана Ціхановская сёння абмеркавала з кіраўніком дыпламатычнай службы Канады. Чаму Захад размаўляе менавіта са Святланою Ціхановскай і чым гатовы дапамагчы Беларусі, распавядзе Александр Папко. Канада дапаможа Святлане Ціхановскай дамагчыся мірнай перадачы ўлады і правесці рэформы. Пра гэта заявіў канадскі міністр замежных справаў Франсуа Філіп Шампань. Падчас сённяшняй дыскусіі мы высвятлялі, як Канада можа дапамагчы ў тэхнічным плане, каб каардынацыйная рада мела інструменты і экспертаў, неабходных дзеля палітычных і эканамічных рэформаў, каб яна магла пабудаваць натхняльную будучыню для беларускага народу. Учора Атава пашырыла санкцыйны спіс беларускіх чыноўнікаў на 31 прозвішча. Цяпер у ім 42 дзяржаўныя службоўцы. Якім будзе наступны крок, Франсуа Філіп Шампань абмяркуе з кіраўнікамі дзяржаваў Балтыі. Канада – адна з краінаў, якая найлепш арыентуецца ў нашай сітуацыі, падтрымлівае нас, займае актыўную і цвёрдую пазіцыю. Мы ў захапленні ад такога падтрымання. Беларуская дыяспара ў Канадзе – адна з самых уплывовых і актыўных. І вельмі добра, што канадскі ўрад слухае нашу дыяспару. Правесці новыя выбары Менск учора заклікалі міністры замежных справаў Нямецчыны, Францыі ды Польшчы. Кантакты Ціхановскай з заходнімі лідарамі – гэта моцны інструмент ціску на Александра Лукашэнку, перакананы палітолог Андрей Казакевич. Заходние краины могут заблоковать любые программы по линии Сусветнага банку, по линии Международного валютного фонда и так далее. То есть вот этот комплекс мер, он, конечно, вельми может быть адчувальны, когда он будет прыняты узгоднена всеми заходнімі краінамі і по ўсім накірункам. Гэта ўжо 10-я сустрэча Ціхановскай з важным заходнім палітыкам за апошнія 2 тыдні. Раней былі міністр замежных справаў, прэм'ер і прэзідэнт Славатчыны, кіраўнікі МЗС Аўстрыі, Балгарыі ды Грэцыі, канцлерка Нямецчыны і прэзідэнт Францыі. Перш за ўсё зацікаўлена ў тым, каб вырашыўся крызіс унутрыпалітычны ў Беларусі. Ён немагчымы без уліку меркавання тых людзей, якія галасавалі за Святлану Ціхановскую. І атрымліваецца, што на дадзены момант яна з'яўляецца самым легітымным сярод усіх альтэрнатыўных палітыкаў беларускіх. Гэта чалавек, за якога прагаласавалі мільёны. Хутчэй за ўсё прагаласавала абсалютная большасць. Калі Лукашенко не сыдзе і не выпусціць палітвязняў, то 25 кастрычніка мае распачацца агульнанацыянальны страйк, абвесціла ў панядзелак Святлана Ціхановская. Адзіная магчымасць ёсць, каб гэты ультыматум здзейсніўся, гэта сапраўды ўсеагульны нацыянальны страйк, масавы пратэст і, можа быць, у гэты дзень вяртання Ціхановскай праз мяжу. Тады б гэта быў выбух. Магчыма, каб перадухіліць такі выбух, Ціхановскую Менск і абвесціў у вышук. Як стала вядома сёння, маўляў, за заклікі зрынуць канстытуцыйны лад. Але ці сапраўды яна стала лідаркою беларускага грамадства? Основное количество населения выбрало ее президентом. Поэтому она является представителем белорусского народа на данный момент. Она это и доказывае. Усе тыя сустрэчы, якія адбываліся ў яе з лідарамі іншых краін, я лічу, что это тоже признание яе як нашага нацыянальнага лідара. Категорически не считаю. Так лидерами не становятся. Становятся лидерами люди, заслужившие, имеющие заслуги. А она кто такая? Объявили ее в розыск. Это, конечно, очень плохо, и это очень больно, я думаю, для всех, кто участвует в протестах. Абвяшчэнне Ціхановскай міжнародны вышук Москва не лічыць палітычным пераследам, заявіў сёння прэс-сакратар Крамля Дмітрый Пяскоў. Александр Папко, Белсад. Затрымалі падчас дабрачыннай імпрэзы, пратрымалі ноччу ізалятары, аштрафавалі. Дырэктарку гарадзенскага дзіцячага хоспісу Вольгу Вялічку на 405 рублёў пакараў суддзя Кастрычніцкага раёну горадні Дмітрий Кедаль. Мне падаецца, гэта ненармальна, калі ў хоспіса застаецца грошай на адміністрацыйныя выдаткі на 2 месяцы. Я амаль год хожу у гарвыканкам. Учора передала гэтыя дакументы ў аблвыканкам. І калі я праводжу дабрачыннае мерапрыемства, каб сабраць ахвяраванне, мне падаецца, што гэта ненармальна. Вольгу затрымалі учора ў адным з двароў у гарадзенскім мікрараёне Альшанка, дзе невялікаму колу прысутных яна распавядала пра хоспісную дапамогу і магчымасці для валанцёраў. Абвінавацілі яе ў парушэнні парадку правядзення масавага мерапрыемства. У Вольгі 2 непаўнагадовых дзяцей, ноч яна правяла ў ізалятары часовага ўтрымання.
Больш за 400 крымінальных справаў супраць удзельнікаў мірных акцыяў пратэстаў і ніводнай супраць сілавікоў. Пры гэтым з заявамі аб збіцці ў следчыя органы звярнуліся амаль 2000 чалавек. Пра ўзмацненне ціску на грамадзянаў Анастасія Русецкая. На акцыі пратэсту выходзяць радыкалы, арганізаваныя паводле прынцыпу злачынных групаў 90-х гадоў, супраць якіх улады гатовыя ўжываць зброю, заявіў начальнік губазіку Мікалай Карпянкоў. Мы, конечно ж, гуманна выкарыстаем зброю супраць іх, у тым ліку і агнявую, самых небяспечных, востракапытных. Мы з вуліцы правяраем. Месяц таму Карпянкоў абмяжоўваўся дубінкай, якой падчас затрымання людзей уласнаручна біў дзверы ў кавярні. Гвалт у дачыненні да нават выпадковых людзей, якія там патрапляюць пад дубінкі, гэта запужванне і такая спроба спыніць гэтыя пратэсты, каб людзі баяліся і гэты страх не дазваляў ім выходзіць на вуліцу. У той жа час начальнік менскай міліцыі Іван Кубракоў заспакойвае, калі грамадзяне перастануць выходзіць на вуліцы і парушаць закон, не будзе ні прымянення фізічнай сілы, ні падставаў для выкарыстання спецсродкаў. Я хочу з упэўненасцю сказаць, што ўсе органы ўнутраных справаў, уся менская міліцыя супраць гвалту. Мы ўсяго толькі спыняем супрацьпраўныя дзеянні. Сілавікі паўтараюць, у гвалце вінаватыя самі пратэстоўцы, бо, маўляў, праяўлялі агрэсію. Праваабаронцы пярэчаць, агрэсіўных дзеянняў з боку ўдзельнікаў пратэставых акцыяў практычна няма. Адзінкавыя выпадкі, калі людзі ўжывалі нейкі гвалт, такія выпадкі, да, былі, але яшчэ раз кажу, што яны адзінкавыя, і звычайна яны якраз наступствы таго, што людзей проста давялі да крайнасці, таму што гэта быў першасным агрэсія і гвалт з боку супрацоўнікаў міліцыі. З 9 жніўня, калі ў Беларусі пачаліся пратэсты супраць фальсіфікацыі выбараў прэзідэнта, завялі больш за 400 крымінальных справаў за парушэнне грамадскага парадку. Прымаюцца самыя рашучыя захады, каб спыняць любыя спробы радыкальных дзеянняў з боку грамадзянаў. Гаворка ідзе, напрыклад, пра факты блакавання дарожнага руху, перш за ўсё, у сталіцы. Пракуратура патрабуе як найхутчэй затрымліваць радыкальных пратэстоўцаў. За блакаванне дарог заводзіць крымінальныя справы, змяшчаць затрыманых пад варту і выносіць максімальна строгія прысуды. Пры гэтым супраць сілавікоў, ад гвалту якіх пацярпелі простыя грамадзяне, не завялі ніводнай крымінальнай справы. Хаця для гэтага дастаткова аднаго факту, кажа Олег Гулак. Калі ў чалавека відавочныя пашкоджанні, то па працэдуры гэта дастаткова для ўзбуджэння крымінальнай справы. Па факце, а ўжо потым у межах расследавання крымінальнай справы якраз праводзіць і экспертызы і ўсе іншыя следчыя дзеянні. Паводле падлікаў праваабаронцаў у Беларусі падчас паслявыбарчых пратэстаў 3 чалавекі загінулі. Былі задакументаваныя больш за 500 выпадкаў катаванняў. 1800 чалавек звярнуліся ў следчыя органы з заявамі пра гвалт. Калі б улады расследавалі гэтыя выпадкі і пакаралі вінаватых, ці спыніла б гэта пратэст? Я ўвогуле не веру, што ўлада са сваёй сутнасцю, яна ўвогуле здольная пайсці на такі крок. Если бы, правда, были какие-то дела и были бы какие-то результаты, и были бы заведены в ответ уголовные дела на представителей, не знаю, ОМОНа, например, или милиции, то, думаю, да, это как-то повлияло бы на дальнейшее поведение людей. Я думаю, что это ослабит протест, безусловно, но все равно будет продолжаться дальше. По-перше, я думаю, что гэтая ўлада ніколі ўжо не пачне крымінальнай справы супроць сілавікоў, якія збівалі і забівалі людзей. І па-другое, нельга спыняць пратэст, пакуль ён, так сказаць, не сыдзе. Крымінальныя справы не распачынаюцца таму, што існуе кругавая парука, упэўнены палітолог Андрэй Ягораў. Як толькі будзе хоць адна справа, хоць некалькі выпадкаў, калі яны будуць асуджаныя, то, канешне, наступны чалавек будзе ведаць, што ёсць імавернасць таго, што і ён будзе пакараны. Таму ён будзе ўстрымлівацца ад такіх дзеянняў і значна складаней будзе накіраваць іх на такого кшталту працу, на ўжыванне такога гвалту, які яны выкарыстоўваюць. Па-сапраўднаму спыніць пратэсты, мяркуе эксперт, магло б выкананне 2 патрабаванняў – расследаванне гвалту і вызваленне палізняволеных. Радыкалізацыя ж пратэсту прывядзе да паглыблення крызісу. Анастасія Русецкая, Белсат.
За адзенне і парасоны паводле міліцыянтаў гэтак званага колеру незарэгістраванай сімволікі сёння затрымалі некалькі жанчын. Яны выйшлі на шпацыр па Менску ў бел-чырвона-белым убранні. Александр Пуціла падрабязней. Адзенне гэтак званага палітычнага колеру і за парасоны паводле міліцыянтаў колеру незарэгістраванай сімволікі сёння былі затрыманы некалькі дзяўчат, якія выйшлі на шпацыр у бела-чырвоным убранні на сталічную вуліцу Прытыцкага. Распачалося гулянне ад Каменнай горкі і працягнулася ў цэнтр гораду. На станцыі метро Пушкінская дзяўчаты ўсклалі кветкі да імправізаванага мемарыялу Александра Трайкоўскага. Тое, што і заўсёды мы супраць гвалту ў нашай краіне. Мы хочам, каб быў мір, каб людзі жылі добра. І за тое, што нам кажуць, што нашы маршы, гэта ўсё вельмі зло, гэта фашисты, мы разбираем город, але мы показываем, это наши прогулки мирные. Я вышла потому же, почему и все остальные, потому что у нас сейчас идет какое-то безумное насилие, потому что у нас просто сумасшедший дед захватил власть, и почему-то ему подчиняются наши силовые структуры. Символизируем мы то, что мы хотим вдохновить, во-первых, себя, поскольку в нашей стране сейчас очень много беззакония, беспредела. И мы хотим показать, что то, что мы делаем, это не противоправное действие. А каля Менскага дзяржаўнага цырку сёння стыхійна ўтварыўся імправізаваны хор, удзельнікі якога ў белых і чырвоных балаклавах пад кіраўніцтвам дырыжора праспявалі знакамітыя муры і сцяг. Пасля гэтага спевакі хутка разышліся, каб падрыхтавацца да чарговага вызваленчага уікенду. Александр Пуціла, Белсат. Штрафы за ўдзел у мірных акцыях пратэсту адныя не аплочваюць прынцыпова, іншыя папросту не маюць грошай. Аднак на гэта ўлады знайшлі выйсце – спагнаць прымусова. Гэтак судовыя выканаўцы арыштоўваюць маёмасць, а міліцыя пайшла на аперажэнне. Вымае мабільныя тэлефоны пратэстоўцаў у заклад будучага штрафу. Вольга Васильева падрабязней. Жыхар Магілёва Андрэй Драздоў 12 жніўня стаяў на прыпынку. Там яго і затрымаў АМАП. У раусе Андрэя збівалі і пырвалі яму куртку. Пасля ўсяго ён застаўся вінным дзяржаве 10 базавых велічыняў штрафу. Нібыта за ўдзел у мірным мітынгу. Я залажу через телефон в свой интернет-банкинг, смотрю, у меня там минус почти 300, я не понял. На следующий день я позвонил в банк. Они проверили, оператор провел информацию, объяснил, что счет заблокирован отделом принудительного исполнения Ленинского района. Сапраўды, судовыя выканаўцы пасля ўступлення выроку ў сілу маюць права пачаць спагнанне. Але на наступны дзень пасля блакавання рахунка яны прыйшлі, каб арыштаваць яшчэ тэлефон і ноутбук, якія паводле мужчыны яму не належаць. Вели себя вообще очень нехорошо, потому что, во-первых, зашли без стука, не позвонили, ничего, как к себе домой. Сразу я сидел на кухне, курил. И пытался мне угрожать, там на ИВС поедешь, там, что ты хочешь на ИВС прокатиться. Я говорю, пожалуйста, поехали. Если вам от этого легче станет. Сплаціць 10 базовых самастойна Андрэй не мог. Мужчына атрымлівае пенсію паводле інваліднасці 86 рублёў і заробак 60 рублёў. Сацыяльная дзяржава не ўлічыла складанага становішча і не прапанавала нават растэрміноўкі ў аплаце штрафу. Чаму гэта ўсё так рэзка адбываецца? Таму што дзяржаве відавочна не хапае грошай. У дзяржавы няма часу, каб чакаць, пакуль чалавек усё заплаціць. Колькасць людзей, якіх аштрафавалі за ўдзел у мірных мітынгах, штодня расце. Толькі ў сталіцы такое пакаранне атрымалі больш за 1000 чалавек. Каб перадухіліць праблемы са спагнаннем грошай, милиция придумала наступную схему. Мне сказали, что нужно отдать какой-то телефон. Так как свой телефон я с собой не взяла, милиция настояла на то, чтобы они отвезут меня домой, чтобы я им дала хоть какой-то телефон, потому что им нужно было его арестовать. Они составили акт. Цяпер міліцыя арыштоўвае маёмасць адразу пасля складання пратаколу. Хоць за ўдзел у мітынгу могуць даць не толькі штраф, а, напрыклад, сотні ці папярэджання. Я понимаю, что это на самом деле такой маразм, и так это все и смешно, и неприятно, с одной стороны. С телефоном, конечно, ситуация вообще такая глупая, но я на месте растерялась, поэтому так оно и получилось. Без телефона чалавек страчвае хуткі доступ да тэлеграм-каналаў, нагадваюць праваабаронцы. Калі міліцыянты нават вось так робіць, гэта відавочна, што ёсць загад усіх гэтых палітычных, якія праходзяць па справах за несанкцыянаваныя масавыя мерапрыемствы, менавіта караць яшчэ і такімі вось перадсудовымі нейкімі прэвентыўнымі мерамі. Калі ў аддзеле міліцыі у вас арыштоўваюць тэлефон, патрабуйце адпаведныя дакументы на рукі. У такім выпадку будзе прасцей вярнуць тэхніку. Ольга Васильева, Белсат. Амаль 900 чалавек налічвае вольнае аб'яднанне спартоўцаў і прадстаўнікоў гэтай галіны sos.by.
Грамадская ініцыятыва выказвала пратэст супраць гвалту ды бязмежжа ў Беларусі. Цяпер жа голас айчынных спартоўцаў будзе гучаць і за мяжою. У Вільні СОС-БЮАЙ дэлегавала трохразовую прызёрку алімпійскіх гульняў у плаванні Александру Герасименю. Яна будзе весці перамовы з міжнароднымі арганізацыямі. Безусловно, мы понимаем, что у нас сейчас абсолютно правовой дефолт, и объяви я это в Беларуси, у меня бы не было никаких маневров для действий, я бы просто оказалась за решеткой, поэтому мне пришлось уехать сюда, чтобы работать. На адмысловай прэс-канферэнцыі Александра Герасименя распавяла пра сённяшнюю сустрэчу з Дайнаю Гудзенявічуце, кіраўніцаю Нацыянальнага алімпійскага камітэту Літвы, чэмпіёнкай Алімпіяды 2000 ў стэндавай стральбе. Была дасягнутая дамоўленасць пра магчымасць трэнавацца для беларускіх спартоўцаў на тэрыторыі гэтай краіны, калі ў гэтым узнікне неабходнасць. Герасименя працягне падарожнічаць па краінах Еўропы і свету з аналагічнымі мэтамі пошуку салідарнасці у падтрыманні рэпрэсаваных беларускіх спартоўцаў і супрацы ў іншых кірунках. Роўна месяц за кратамі перабывае палітвязень Степан Латып. Абаронцу муралу з дыджэямі пераменаў вінавацяць у намеры выкарыстаць атрутныя рэчывы супраць сілавікоў. Мясцовыя жыхары разам аплочваюць яму адваката ды ладзяць імпрэзы напаміны пра свайго суседа-змагара. Іншых дворыкаў, дзе вечарамі збіраюцца людзі, толькі ў Менску больш за 500. Сустрэчы нярэдка наведваюць вядомыя спевакі, як, напрыклад, у Асмалоўцы. Дваравыя пратэсты вашай увазе. Степан, он арборист, он занимался обработкой полей от ядовитых растений и лечением деревьев. Поэтому обвинение о том, что он там собирался травить кого-то химикатами, да, не абсурдно. Мы решили такую акцию поддержки сделать для него и напомнить нашим жителям города Беларуси о нашем соседе и его поступке. Обыкновенные люди, которые здесь живут, и в том числе они необыкновенные, как и Степан Латыпов. Я с ним проработал 7 лет. Я рад, что я работал с ним. Вот. Я надеюсь, что все будет хорошо и у него, и у Беларуси. Это самое лепшее, что может наогул адбыцца, што ствараюцца людзі, якія ніколі не былі знаёмыя, ніколі нават не віталіся, яны нечакана усведомляюць, што яны разом. Здесь формируется как бы наше соседское сообщество. Здесь очень хорошо, здесь весело, здесь постоянно идут концерты. Люди узнают друг друга, люди ходят в гости друг к другу, даже занимаются спортом по утрам. Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў на нашым тэлеграм-канале Белсат і на сайце belsat.eu. Да сустрэчаў!